Вот тыя бочки для засолки были. Это дзяжа, видать, для выпечки хлеба. Бачыце, гаспадары, якія прыкрылі. Ну, это была своеасаблівая святыня, бо тут выпекали хлеб. А вось кубел, дзе захоўвалася сала. Вот тут нейкая вяроўка яшчэ ляжыць. А вот тут можна знайсці всялякія бутэлькі. Ну, жыццё ёсць жыццё, карысталіся і бутэлькамі. І вот гэтыя больш так видно сёння зрабіць тут відэа такія вот з ложкаў гэтыя железныя спінкі. Яшчэ адзін кубел для сала. Багатыя тут людзі жылі, я вам хочу сказаць. Ведаеце, па ўсім відаць, гэтаму я яшчэ зраблю асобны рэпартаж па тым аб людзях аб гэтых. Усё так, ну, канешне, гэта ўжо гады ўзялі сваё. Але вось у гэтай хаце, як яны ўжо перабраліся ў новую хату, яны захоўвалі яблыкі, каб не мерзлі. Там яшчэ якія вырашчаныя на агародзе рэчы. А вот печка. Ну, сёння видно, ўжо ўсё хорошо. Видать, вот палаці такие. А печь такая большущая. Ну, конечно, он веневес великий. Я не ведаю, я так бы уже боялась сюда. Вот, бачите, чарень такая. И вот, ой, бач, поломалась, уже шашок съел. Эти вилки, что доставать с печки, это все чугунки. Ну, тут уже позднее шашок все поточил. Ну, вот, Ирина, по твоей заявце я зрабила больше такие подряд. Ну, конечно, эту перегородку прибрать. Можно было бы отреставрировать, а лишь не хочуть хлопцы. Ну, покуль будет стоять, есть чем займаться. Бачите, наша еще советская обоя, купленная в тыя часы, когда был вялізны дефицит. И вот бачите, на хатках у гэтай вёсцы часто такие вот крыжики ставили. Гэта сведчанне таго, я так думаю, что тут вот батюшка на кожнае свята вялікае асвяшчаў жытло людское. И вот гаворыць моя суседка, что такі быў звычай, калі вы хочаце, каб до вас прыйшоў батюшка, то вот на въезде в хутор поставьте такі шток с рушником. И батюшка такі ось флагшток прымае за тое, что, значит, гаспадары гэтага месца жадаюць, каб ім асвяцілі іх жытло. И прыходзіў і рабіў сваю справу. Люди жили тут с Богом и працягваюць жыць. Я уже казала вам, что вялізны, цудоўны маецца тут храм.